Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Сёння вы на канале Астралогія, гісторыя, рок-н-рол. З вамі Наталья Сліж. Таксама гэта відэо яшчэ можна будзе паглядзець у маім тыктоке Астрамаг. І герой сённяшняга відэо з'яўляецца прэзідэнт Джо Байден. І назва гэтага відэо якраз ідзе ў выніку яго гараскопа. Гэта майстар закулісных гульняў. І чаму гэта так названа, я вам патлумачу зараз у відэо. І гэта ўжо не першы гараскоп, з якім я працую, і мне было вельмі цікава, чаму тыя ці іншыя асобы прыходзяць у палітыку і як гэта праяўляецца ў гараскопе. Калі паглядзець гараскоп Джо Байдена, то для палітыка ён уяўляе вялікую цікавасць. Гэта, хутчэй, быў бы вельмі добры гараскоп, калі б ён узначальваў ЦРУ. Вот для прадстаўніка выведкі гэта ідэальны гараскоп. У яго практычна ўсе планеты схаваныя ў 12-м доме, прычым у знаку Скарпіёна. І гэта дазваляе чалавеку таемна мець жыццё, і па многіх момантах гэта вельмі бачна і ў яго псіхалагічным партрэце. Перад тым, як рабіць гараскоп, я паглядзела характарыстыку псіхолагаў, якія яго характарызуюць як камунікабельным, які ўмее наладжваць сувязі, экстраверт, прычым які можа сябе паводзіць без усялякіх эмоцый, незалежна ад таго, якія адбываюцца падзеі, але азначаюць, што на яго могуць уплываць розныя групы. Но там яшчэ прыводзіцца шмат іншых характарыстык. Пры жаданні вы можаце знайсці ў Google псіхалагічную інфармацыю пра кожнага палітыка, яго профіль добра прадстаўлены ў рэсурсах. Дык вось, вяртаючыся да гараскопу, у яго найважнейшыя планеты знаходзяцца ў знаку Скарпіёна. І гэта азначае, што чалавек даволі жорсткі, помстлівы, ніколі не будзе паказваць, што ён мае на розуме. Ён ніколі не будзе дэманстраваць адкрыта агрэсію, не будзе ісці супраць ворагаў у адкрытую. Але калі патрэбна для помсты пачакаць 10-20 год, ён пачакае. Ён ніколі нікому нічога не даруе. Пры гэтым у яго рэальна закладзены высокія лідарскія якасці. Ён экстраверт, але нават гэта ў біяграфіі было адзначана, у яго на першых парах яго жыцця была моцная праблема праявіцца, была праблема таксама добра размаўляць. Ён вельмі шмат працаваў, каб яго прамовы сталі добрымі. І гэта таксама закладзена ў яго гараскопе. Ён умее добра працаваць з вялікімі фінансавымі рэсурсамі, і у яго кар'ере важнае значэнне мае сям'я, і якраз шмат што было зроблена праз сям'ю, з якой ён паходзіць. Ён вельмі высокага сексуальнага тэмпераменту. Калі патрэбна, ён можа быць вельмі мілым, прыемным, усміхацца. Ён не той чалавек, які будзе дэманстраваць то, што рэальна адбываецца. Ён будзе паказваць тое, што лічыць неабходным. Пры гэтым можна сказаць, што ў яго моцная вынослівасць і амбітнасць, і ён гэта ўсё вельмі добра ўмее рэалізоўваць. Жанчыны яму таксама падабаюцца з формамі, тэмпераментныя, і каб яны яшчэ былі добрымі гаспадынямі, гэта ён таксама вельмі і вельмі цэніць. Што цікава па транзітнай сітуацыі і вось адносна выбараў, то я хачу адзначыць, што ў 20-м годзе, калі адбываліся выбары, у яго рэальна былі для гэтага магчымасці, і гэтай магчымасці ў першую чаргу рэалізоўваліся праз фінансавыя патокі. Яны адыгралі больш важную ролю для рэалізацыі яго палітычных амбіцый. А вось зараз,
калі ён абвесіў, што сыходзіць з палітычнай гонкі, у яго рэальна не было шансаў атрымаць перамогу. Ніякіх астралагічных паказальнікаў у яго гараскопе не прысутнічала. Але ў яго прысутнічаюць іншыя астралагічныя паказальнікі, і ў бліжэйшыя месяцы я не здзіўлюся, калі ён сутыкнецца з сур'ёзнымі праблемамі са здароўем і, можа быць, нават шпіталізацыяй. А таксама яшчэ не здзіўлюся, калі пачнуць выплываць рознага рода скандалы, звязаныя з яго кіраваннем. Вось такой кароткі абзор. Дзякую за ўвагу.